Ці чулі вы гісторыю пра самага незвычайнага ваўка на свеце? Уявіце сабе, у лесе жыве шэры воўк. Але ён зусім не страшны і злы. Наадварот, ён неверагодна лагодны. Яму нават сумна, што ўсе яго баяцца. І самае дзіўнае, ён зусім не есть жывёл. Ніводнага. Воўк аддае перавагу ягадам ды грыбам. Але калі прыходзіць зіма, яму даводзіцца ой як нялёгка. Аднойчы зімовым халодным днём ён так прагаладаўся, што вырашыў скрасці маленькага баранчыка, але з'есці небараку ў яго не выйшла. Добрае сэрца і жаль перадужылі. Якраз у гэты момант аб'явіўся гаспадар, які прыйшоў за сваім баранчыкам. І што ж адбылося далей? Што гаспадар зрабіў? Выгнаў яго? Ці можа не? Усё гэта, а таксама мноства іншых кранальных і пацешных падзей вы даведаецеся, прачытаўшы казку Алены Маслы «Лагодны воўк». Гэтая гісторыя пакажа, што нават у грознага драпежніка можа быць велізарнае добрае сэрца. Забягайце ў нашу бібліятэку за гэтай дзіўнай кнігай. Яна ўжо чакае вас на паліцы.